Пачала займацца СММ, калі гэта яшчэ не было СММ. І зарабляць на гэтым грошы. Я знайшла сваё прызначэнне. Не да менеджерка, не да маркетолог, не да дызайнерка. А што так можна было? Я нікчэмны чалавек. Я не узбуджаюся на гэтую тэму, бачыш? У гэтым вялікая суперсіла. Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Цямчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Ну што, Яна, прывітанне. Мы з табой размаўлялі пра гэты запіс, мне падаецца, з таго моманту, калі я запусціла працавацу, а ты намалявала вокладку працавацы. Сёння у мяне ў гасцях, і сапраўды мы сядзім зараз цудоўным летнім вечарам у такую спёку, сядзім у мяне на кватэры, запісваем гэты падкаст, я вельмі рада, бо са мной тут Яна Голубева, которая яшчэ раз, калі хтосьці не ведае, зрабіла гэтую самую цудоўную вокладку падкасту «Праца Ваца». Яна, прывіт. Прывітанне. Мы з табой, мне падаецца, некалькі прям тэмаў мы абмяркоўвалі, якія мы хацелі, потому што разгонаў на 3 сезоны наперад. Але давай, напэўна, пачнем, як класічна я пачынаю размову. Я пытаю, звычайна, дзе ты зараз? Можаш пачаць, і знаеш, дзе ты, это не толькі пра месца жыхарства, увогуле, дзе ты зараз стан на сваім пункту жыцця, дзе ты жывеш, кім працуеш, і вось все, што хочацца сказаць на сённяшні дзень. Добра, пачала з самага складанага пытання ў маім жыцці на дадзены момант. Жыву я ў Варшаве зараз, працую у сацыяльна-культурным сектары, раблю СММ, дызайн, раблю нейкія івенты, займаюся камунікацыямі, калі патрэбна, трошкі маркетинга уключаю у сваё жыццё і працу. Ну вось неяк так. То бок атрымліваецца, што ты займаешся рознымі задачамі в сферы маркетингу, СММ і камунікацыі. І дызайну. Ну, так можна сказаць, так. Але гэта вельмі цяжка вызначыць, хто я нейкім аднім двума словамі. Хто я, моя прафесія, таму што калі мяне прадстаўляюць, часта кажуць, што ну, гэта наша СММ-менеджерка. Але пад капотам... Так, мяне гэта крыўдзіць часам, ну, і з часам ўсё больш, таму што ў мяне неяк пашыраецца спектр сфер задач, дзе я штосьці раблю, і менавіта ў працы. Там я не крыўджуся, калі там мяне не завуць івент-менеджеркай, таму што я не лічу гэта там працай асноўнай, да, но калі мяне, але калі мне там прадстаўляюць як СММ-менеджерка, і так, гэта было так, калі я там прыходжу ў праект, гэта часам моя асноўная сфера дзейнасці, на которую я прыходжу. Але так здарылася, што сацыяльна-культурны адукацыйны сектар гэта такі сектар і сфера, дзе патрэбна часам пашыраць і пашыраць свае... Как там, і шнец, і жнец? Так, дудзей грэц. Гулец. Ну так. І таму вось, ты паглыбляешся там у прадукт, так? Ты бачыш нейкія праблемы, пачынаеш іх вырашаць, і гэта ўжо пачынаецца нейкі там часам продакт-менеджмент, часам на працы там здараюцца нейкія, не ведаю. Калі гэта дыджытальная, напрыклад, сфера больш, але вы выходзіце в офлайн, вось, і, напрыклад, вы вырашылі, што трэба рабіць нейкі вялікі івент. І тут усё. Тут каманда маленькая, і ты включаеш свайго івент-проджект-менеджера, таму што ты гэта ведаеш, таму што ты ў гэтым разбіраешься і пачынаеш менеджерыць супасабістасці внутры, да? Мы зараз включым. Так, працэсы. Ці калі патрэбна, не ведаю, наладкаваць нейкую там умоўна воронку продажу, так? І, ты пачынаеш гаварыць, як гэта, таму што маркетолага ў камандзе няма. Але ты, уже сутыкаўся з гэтым, і, там, на нейкіх іншых праектах, там, я працавала нейк у стартапе, вось, дзе гэта было патрэбна, дзе было патрэбна тэсціць гіпотэзы, запускаць нейкія эксперыменты, і вось адтуль я взяла... Але я там таксама не працавала маркетолагам, я там працавала СММ-менеджеркай. То бок на пачатку не зусім СММ. Так, вось, і заўсёды са мной рука аб руку ідзе дызайн, таму што... Таму што гэта добра атрымаць. Дзякуй. Вось, я гавару, што гэта моя нейкая
не ведаю, мара, якая, ну, але я зараз не лічу гэта марай, мне здавалось, ну, гэта нейкая, не ведаю, сфера, якая заўсёды ў маём жыцці ёсць. Я з ёй пачынала, не ведаю, мы зробім, да, нейкі экскурс. Так, зробім. Ну, дызайну ідзе неяк са мной бок о бок, таму што прыходзіцца штось рабіць. Ну, часам, але вельмі часта няма дызайнера ў камандзе. І нават калі... Ну, зараз мне гавораць, што я ніякага дызайнера яшчэ і не прыму, таму што ў мяне, ну, свой погляд і стыль, і з гэтым там цяжка з аднаго боку хочацца да? Так, з аднаго боку хочацца, ну, мець кагосьці гэтай сферы, каб закрываць гэтыя задачы, а з другого боку мне гэта падабаецца, але, ну, гэта больш часу, і больш працы, больш кантэкстаў і гэтак далей. Ну вось, а калі там мяне бяруць СММ-менеджеркай, але я там з медыа камунікую і запускаю нейкія кампаніі. Я калі цябе слухала, спачатку хацела задаць пытанне, ці датычна гэта толькі некамерцыйнага спектру. Але пакуль я цябе слухала, я ўспомніла ўсіх маркетолагаў в IT, з которым я працавала, прывет вам, дзяўчаты, калі раптам вы слухаеце гэты падкаст, і зразумела, што паходу гэта датычна не толькі некамерцыйнай сферы. Напрыклад, я сустракаю ў невялічкіх кампаніях, магчыма, в карпорациях все побольше, ну, там, где есть вот это разделение, что это одна из таких самых неокресленных профессий, хіба вот SMM, маркетинг, вот як ты это адчуваеш? Это вот я просто зараз подумала, что, типу, вот скажи маркетолог, і трэба заўсёды удакладняць, а чым ты займаешься менавіта? Не ведаю, цяжка сказаць. Хочется адказаць так, таму што, ну, гэта так пра мяне, і гэта насамрэч так, але не ведаю, як вось у іншых. Дакладна, сфера вельмі, можа, шырокая. У яе рамках можна падзяліць на нейкія там больш маленькія сферы, і пад кожную будзе свая прафесія. Ну так, і свой функцыянал. Да, свой функцыянал і свая, ну, пасада. Так, у кампаніі, можа быць. Атрымліваецца, што ў цябе на сённяшні дзень ты пералічыла, што ты і камьюніці можаш выконваць і працу камьюніці-менеджера, працу івент-менеджера, SMM-менеджера, маркетинг-менеджера, продакт-менеджера, дызайн. Гэта такое, ну, то бок, так, калі я бачу... Дызайнера, каго яшчэ? Я ўжо 6 налічыла. Контент-менеджера, 7. Івент уже быў. Быў. Так, уже 7 я лічыла. Хопіць! Але я там нейкі маскі ў Інстаграме рабіла, і там інфлюенс-маркетинг 8. Мне падаецца, это якраз тое, пра што напісала сваю кніжку, і, падаецца, она такая зарадзіла феномен, назвала дакладней гэты феномен пра мультипотенциальнасць, Эмілі Вапнік, і ты мне расказваеш, што ты глядзела TED з ёй. Ці лічыш ты сябе мультипотенциалкай? Што такое мультипотенциал? Гэта хто это такі? Гэта чалавек, які мае як мінімум больш за 2 цікавасці, менавіта прафесійныя, і гэта не тое, што, не ведаю, штосьці вельмі там, да, супер схожа, але гэта, ну, как бы рознае, напрыклад, дызайн і SMM, это зусім рознае, тому што там ты малюеш. Мы можем казаць, што это, да, суадносіцца дзесьці для аднаго прадукту, напрыклад, але і да, і гэта чалавек, который мае некалькі зацікавасцяў, і звычайна такіх людзей могуць лічыць, што яны не вызначаныя, ці яны павярхоўныя, таму што яны не могуць зразумець, хто кім яны хочуць быць. Але насамрэч гэта вельмі частая гісторыя, людзі, которым просто цікава і которые дастаткова таленавітыя ў некалькіх сферах. І вот ці лічыш ты сябе kind of мультипотенциалкой? Я не ведала пра гэта. І я смеялася, што калі б я паглядзела гэты TED 9 гадоў назад, калі ён выйшаў, так, і даведалася увогуле пра гэты канцэпт, то лічу, што жыць было бы прасцей. Табе заўсёды падаецца, што ты нейкая не такая. То бок, ты не прафесіянал. Я не лічу сябе прафесіяналкай ні ў кожнай сферы, якой займаюся, хаця калі задумацца, неяк прыпыніцца ў гэтых такіх потоку думак пра тое, што я неда, вось, там, і паглядзець на факты, я заўсёды гэтым займаюся, я займаюся гэтым там з свайго студэнцкага жыцця. Гэтым это некалькімі, да? Некалькімі, так, ну, то бок просто набіраю сабе нейкі пул сфер, гэта, ну, але
яны заўсёды са мной, то бок я пачала займацца СММ, калі гэта яшчэ не было СММ, і з вопытам усё у сябе выбрала, там 3-месячныя курсы, так, але я ўсё роўна сябе не лічу СММ-менеджеркай, так, і там я не лічу сябе дызайнеркай, хоць раблю нейкія праекты, і ка мне могуць звяртацца людзі. Калі цябе пытаюць, кім ты працуеш, ты не можаш. Я не магу адказаць, так, і гэта вельмі так дадае трывогі пастаяннай. То бок ты можаш у ёй прыпыняцца, таму што там няма часу просто падумаць, да, так, аб гэтым. Але ты пастаянна думаеш аб тым, што табе нужна над чымсьці сфокусавацца. Так, ты прыходзіш у нейкі момант жыцця, і вось я гэта нейкімі крызісамі называю. Напрыклад, я зараз у такім крызісе, там, хто я і чым я хочу займацца. Зноўку гэтае пытанне, кім ты хочаш быць, калі вырасцеш, таму што яно вось з малога ўзросту цябе пытаюць, і адказ на гэта заўсёды нейкі павінен быць, вось чёткі. Так, вельмі там. Вось мама настаўніца, як мы з тобой гаварылі, як папа інжынер, вельмі зразумела. І вось гэтаму відосе выступленні мы дадамо спасылку на TED Talks пра мультипатэнцыялаў ад Эмілі Вапніка у апісанню, вельмі раім паглядзець. Так. Калі вы з гэтымі пытаннямі таксама сутыкаецеся, то мне неяк памагло трошки знізіць узровень трывогі, вось, і зразумець, што са мной ўсё нармальна, просто такі фармат вось у мяне жыцця і свайго разумення ў розных сферах. Я яшчэ падумала, ты калі сказала пра мама настаўніца, тата інжынер, мне падаецца, это трошкі яшчэ іншая праблематыка ў гэтай тэме, таму што сапраўды мы выхоўваліся ў парадыгме таго, што кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш. Нам задавалі гэтае пытанне, і нібыта ўжо калі мы былі маленькія, існавала адна колькасць прафесій. Па сутнасці, я чамусьці казала заўсёды, што я хочу быць стаматолагам і актрысай. Мне говорили, Таня, так, а мне просто захаплялі стаматологи, таму што они такія былі удивительныя для мяне, а актриса, таму што это актриса. Гэта нельга сумяшаць, табе сабе трэба вызнаць. А кем ты будзеш? Так. Потым я такая, а все, я хочу быць настаўніцай. І зразумела, мне как сама хацела быць настаўніцай. І вот мы тут, да? Вот. І атрымліваецца, што нам нібыта нас ужо в такую матрицу засоўвалі, што ты павінен выбраць штосьці адно, і плюс мы бачылі наших бацькоў, которых звычайна пакаленне X, которая, мы как тыповые миллениалки, да, наши бацькі пакалення X і трошки раней, можа быць, у кагосьці, то папярэдні падкаст было пра гэта, забыла, по-моему, бэбі-бумеры, калі не, то адразу выбачаюся. Так вот, і па сутнасці яны сапраўды, раней быў канцэпт таго, што ты выбіраеш адну прафесію, ты ідзеш вучышся і працуеш там усё жыццё. Але часы змяніліся, а вот этот уклад, асэнсаванне таго, што можа быць па-іншаму, яно толькі нібыта пачынае мяняцца, і вот на таких, как мы, которые такія, а што так можна было? А можна было называцца праз коску я стаматолог і актрыса? Мне, дарэчы, цікава, ці ёсць ведаеце? Гэта таксама у сваім выступленні прыводзіць прыклады такіх людзей, гэта па-першае, а па-другое, яна вось і гаворыць пра гэту такую культурную паттерн, не ведаю, і романтызаванасць такого вот сфокусіраванасці на нейкам адном прызначэнні. Ведаеце, як гавораць, а якое твоё і яно заўсёды адзінае прызначэнне ў жыцці, і гэта вельмі романтызавана. Я знайшла сваё прызначэнне. Вось я гэта вот... Я, дарэчы, на тэму прызначэння багата пісала, высказывалася, таму што, я сапраўды лічу в какой-то ступені это шкоднай ідэі, таму што ёй, з тобой абсолютно пагаджаюся, ёсць романтызацыя, ёсць нейкая грандыёзнасць, таму што чаму это грандыёзная ідэя можа быць, таму што, прызначэнне, это значыць, вот в англійскай вельмі добра это паказана, God calling называецца, што тыпу боженька тебе паклікаў, да, у беларускай, по-моему, вот это пакліканне, ці это польскае пакліканне, да, пакліканне, по-моему. Я пра што? Хтосьці кліча цябе, да вот этой вот роли. Отчуваете вот это вот какой-то... Так, вот что ты такі, ты доктор. Так, і калі ты гэтага не знайшоў, вот у сябе, а хто ты? Супрацьлегласць, грандыёзнасць, гэта нікчэмнасць. І таму, па сутнасці, это я зараз, калі псіхолагі, напрыклад, мяне слухаюць, то да, мы зараз кажам пра нарцысічную такую парадыгму, да, калі я не грандыёзная, у мяне няма прызначэння, вось этого God calling, то
аўтаматычна я становлюсь нейкай нікчэмнай, хаця сапраўды нашмат здаравей жыць дзесьці пасярэдзіне. Вось ад гэтага і гэтая трывога ўзнікае. Я нікчэмны чалавек. Ну і ўсё, і ты заўсёды, вось гэта тое, што мы гаварылі, не да штосьці. Не да менеджерка, не да маркетолог, не да дызайнерка. Я не магу сябе назваць нікім. Калі мне нават там хтосьці ведае, там, што я магу дызайніць, і мне, дарэчы, ты неяк... Ну, так, я скидывала, я недавно скидывала вакансію дызайнеркі, я говорю, я не дызайнерка. А я кажу, ну дызайнерка. Я не дызайнерка, тому што, ну, вось, не ведаю таму што ў мяне там няма столькі кейсаў, я не адчуваю сябе дызайнеркай, таму што я ведаю пра свае гэпы у тым... Ну, слухай, калі так падыходзіць, то ў любой сферы ёсць гэпы. Я, знаеш, так зараз подумала пра тое, што калі так паспрабаваць перажыць канцэпт мультипатэнцыяльнасці, то я помню, как ты мне рассказывал хтосьці, хто зрабіў візітоўку прям і распісаў все свае, кім ён калісьці быў, тыпу там на візітоўцы было ад менеджера да слесаря, да, то бок, ну, тыпу, выбірайце как бы любое, што вы хочаце. І таму я і дызайнерка, і SMM-менеджер. Але як вучаць у CV трэба рабіць. Ты павінен на пазіцыю нейкую, калі збіраешься, а пазіцый такіх няма. Вось я включусь, і тут я включусь сваім HR-скім бокам, тому што ёсць у меня HR-скі бок, я зараз павярнуся, сапраўды. Ты тут, ну, как бы маеш рацыю ў тым, што звычайна вакансіі не пішуцца праз вось это і ў гэтым ёсць праблема, і таму тут адзінае, што можна параіць, это сапраўды перабароць сваю, вот, я не ведаю пакуль іншай парады, типа, знаешь, это хочаш паспрабаваць на вакансію дызайнеркі, ну спрабуй, няхай яны вырашаць, дастатковы дызайнер ты ці не. Ведаеш, а я не хачу. Мне падабаецца тое, чым я займаюся. Гэта вось я рознасцю. Так, я акрэсліла гэта нядаўна для сябе, калі пачала вось зноўку гэты вось крызіс злавіла, што мне трэба неяк рухацца далей і паспрабаваць яшчэ штосьці, ці там мяне... Не выходзіш з крызіса, да? Не, я не выходжу, я себе зарываю. Яшчэ больш, то бок я знаходжу адказы на свае пытанні, але яны ўсё больш мяне зарываюць, таму што мне здаецца, што сусвет яшчэ гэты прапаноў не зрабіў. Ну, неяк так. Але ты ж працуеш і знаходзіш, праекты цябе знаходзяць. Так вось, праекты мяне знаходзяць, і я хачу гэта пабароць, таму што якія праекты знаходзяць. Я вельмі спадзяюся, што я памыляюся, но пакуль так здараецца, што цяжка знайсці такі праект, таму што калі ты шукаеш штосьці, то ты павінна, як мы гаварылі, вызначыцца, таму што, ну, што шукаць? Ты не можаш шукаць. Я ад таго, вось, ад дызайнера, да, івент-менеджера і паміж гэтым яшчэ штосьці, так? І праекты, якія цябе знаходзяць, гэта тыя, дзе ты проста няма там грошаў, бюджэтаў, каб была шырокая каманда. І ты закрываеш гэтым самым. Вось ёсць Яна, якая і тое там, і ну, там, ці нейкі іншы чалавек, які і тое зробіць, но ён будзе ў нас лічыцца і самым менеджеркай, і самым менеджерам, ці там яшчэ, ну, не ведаю, просто у мяне такой уваход заўсёды. Тебе как-то, можа, больш ведаюць? Ну, да, можа, больш ведаюць, але пад гэта камунікацыі ўсе могуць, пад гэта ідзе дызайн і гэтак далей. Гэта можа быць дызайн не толькі ў СММ. Ну, чым, я так чую, што вот ёсць такое канфліктнае месца тут, да? Атрымліваецца, што з аднаго боку табе падабаецца займацца розным, але з іншага боку ты кажаш, што, ну, я правильно чую, што это праекты, ну, как это не... Ну, сапраўды, калі у цябе багата грошай, ты знойдзеш некалькі людзей. Так. Атрымліваецца. А калі у цябе мала грошай, то ты знаходзіш аднаго чалавека, который спрабуе закрываць, і атрымліваецца у цябе перанавантажанне. І, ну, яшчэ у шмат якіх праектах я сама себе працу знаходжу. Ну, то бок я бачу, што вось гэта штосьці правісае, а я гэта, ну, умею. Ці маю прадстаўленне аб гэтым і магу там штосьці зрабіць. Карацей, я лезу ва ўсе сферы, у якіх я разумею. Ну вось, я ведаю, што штосьці можна там, не знаю, прасоўваць лепш праз офлайн, ці нейкі мікс онлайна і офлайна, так? Але там у нас маленькая каманда, у нас няма рэсурса, тральта, але я такая, ну так а я магу.
Я магу заменеджерыць, раскласці, як рабіць, прыдумаць канцэпт, не адна там, да, окей. Але яшчэ некалькі такіх жа людзей, як я, вось мы сабраліся і зрабілі вялікі на 3 краіны івэнт там у тыдзень даўжынёй, але і палажылі там усе свае сілы і жыццё, так? Тое ж самае там, я кажу, што там я бачу, напрыклад, там, як можна папрацаваць з прадуктам. Ты бачыш болі і так, можаш прапанаваць. Магу штосьці прапанаваць, і вось гэта такое вось, я гавару, што я лезу ва ўсе сферы, не ва ўсе, а у якіх я разумею, што магу штосьці дапамагчы, там, зрабіць лепей. Вось, і гэта мяне саму же заганяе. Я чую, што это такое, как это такая пастка атрымліваецца, таму што з аднаго боку хочаш з гэтага вылезці, каб не так, а з іншага боку, как это сама туды трапляеш. Што вось падабаецца, калі я сутыкаюсь з тым, што я павінна вось зараз. Вот цяпер я ў такім вось крызісе зноў, што мне трэба кудысьці ісці і куды. І я павінна неяк вызначыцца, хто. Пайду я дызайн искать, пайду я шукаць SMM, пайду я, не ведаю, у івент-менеджер. Як толькі я сабе гэта гавару, у мяне пачынаецца пратэст унутраны, і я пачынаю трывожыцца яшчэ больш, чым трывожуся, калі я займаюся ўсім падряд. Ну і вось. Я чую. Мне падаецца, што тут дакладна няма какого-то вельмі простага рашэння, таму што калі б яно было простае, неяк з гэтым разруліла, і разам з тым я чую, што пакуль ты знаходзіш для сябе спосаб у гэтым быць, і пакуль ты знаходзіш спосаб, кажаш пра тое, што табе падабаецца, і гэта дзесьці кампраміс, з тым, як ты можаш будаваць сваё жыццё. І, дарэчы, пішыце ў каментарах, калі вы сутыкаліся з чымсьці падобным, калі ў вас у жыцці былі падобныя канфлікты, вот пра што кажа Яна, таму што Яна ў сваёй практыке такое сустракала, не падобнае, а хутчэй, вот этот вот пастка, да, тыпу і такіх пастак, канфліктаў можа быць, дарэчы, багата. Гэта другі канфлікт, который прыходзіць мне, ён трошкі пра іншае, а, напрыклад, канфлікт «я выиграл в IT, но я потел на зарплату». И это конфликт, который просто убивает. Сапраўды, ён забівае і забівае ўсё. Калі я кажу пра забівае, я кажу пра эмацыйную сферу. І это прям, як у польскай мове кажуць, то есть драмат. То есть драмат. Я не ведаю, як это па-беларуску, трагедыя некая такая. Яшчэ хацела адну ремарку, пакуль я не узбуджаюся на гэтую тэму, бачыш? Адну ремарку наконт таго, што сапраўды я пагаджаюся з тым, што бізнесам вельмі патрэбны мультипатэнцыяльныя людзі ў пэўных этапах яго развіцця. Але я зараз падумала, ці заўсёды, ці не ёсць гэта такое перакананне, што это толькі там, дзе няма грошай, ты павінен закрыць усе дыры, напрыклад. Бо я думаю пра тое, што калісьці, напрыклад, калі мы будзем казаць не пра грашовую сталіч, а пра нейкі маштаб, там, дзе трэба, каб чалавек мог зазірнуць з розных перспектыў. Вось, калі я паслухала выступленне, я вельмі буду адсылак глядзім выступленне, ребята. Таму што гэта насамрэч можа быць моц вялікая для каманды бізнесу. Я не ведаю, як зрабіць так, каб адразу шукалі мультипатэнцыялаў. Мне здаецца, што зараз гэта больш пра тое, што калі чалавек трапіў ужо ў кампанію і неяк гэта, каманду нейкую, і неяк гэта потым там внутрі уже так развіваецца, тому што так зараз я не бачу ніякіх вакансій, ніякіх такіх больш пашыраных, пасад, які ты можаш разглядзець. Адсылка да відоса, што вельмі моцныя каманды тыя, дзе мікс спецыялістаў, якія у адной там спецыяліст, ён там дакапваецца, і мультипатэнцыялаў. Гэта такі вельмі моцны сімбіоз для бізнесу, у тым ліку для любого праекта. І неяк гэта так і лагічна, таму што калі я паглыблялася ў гэту тэму, можна назваць, як мы выклікі назвалі, з якія там мінусы, для больш там, можа, для чалавека, больш гаварылі, можа, для кампаній, для праектаў таксама гэта можна акрэсліць, але і ёсць шмат плюсаў
можна, не ведаю, пра гэта паговорыць, але я думаю, што мы можам павярнуцца, калі яшчэ да, то бок што, ну, мне падаецца, што тут відавочна, што для кампаніі это могуць, как і любы феномен, это быць і плюсы і мінусы ў залежнасці ад кантэксту. так, Я чалавек. куль не забыла, я пакіну яшчэ спасылку. Я ведаю аднаго беларуса, айцішніка і псіхолага, дарэчы, да, который, дарэчы, даследуе феномен мультипотенциалаў. Это Сергей Кадомскі, і ў яго нават ёсць чатик в Телеграме, чат для мультипотенциалаў. І яны раней, наколькі я ведаю, прям збіраліся абмяркоўваць. Я зараз вспомнила. Не надо. Я табе яго скіну. Яго пасты, яго такі спектр, ён не толькі да, псіхалагічны, а ўвогуле, мне падаецца, нават антрапалагічны. Вось. І социокультурны, што немаловажна, і, дарэчы, пра социокультурны. Давай трошки, как бы, а как ты до этой жизни пришла? Так, гэта быў вельмі цяжкі шлях. Ну, але я ішла в ганскую вайну. Не. Але вось я вельмі люблю распавядаць гэтую гісторыю, тому што раней я не разумела, у чым яе вось цікавасць такая, так? Калі я успамінаю, я думаю, вось, а дзе гэтая дзяўчына, якая здавалася, ведала, што яна хоча, але там неяк і ведала, і не ведала. Перад 11 класам, ну, як усе, сутыкнулася з выбарам, якім я хачу стаць, так, куды ісці паступаць. На маём жыцці гэта быў яшчэ кніжачка такая, дзе... У меня таксама такая была. Дзе ты выбіраеш нейкі універ, спецыяльнасць. Так, я калі гэта распавядаю, я такая, о боже, я яшчэ хадзіла, але хадзіла у камп'ютарны клуб і падключала інтэрнэт, каб даведацца вынікі вось ЦТ. Але у меня уже быў. Потому что я на год ці там 2 старэйшая, разумееш? Так тады ты шукала і кім хочаш быць. Не в інтэрнэце, не, у меня кніжачка была. Ну добра, ну вось. І вось гэта таўсценная кніжачка, і ты выбіраеш, кім хочаш быць, так? І спачатку мне спадабаўся вельмі адзін конкурс. У мяне была асобная кніжачка для гэтага конкурса, бо гэта быў курс, забыла, як зваць гэтага выкладчыка, але гэта быў курс камунікацыйны дызайн, які быў толькі ў БГУ, пры БГУ на нейкім факультэце, мабыць, дызайна, я не памятаю дакладна, але і курс у ЕГУ. Такі ж самы, вось, аўтарскі курс. Чым мне гэта спадабалася, там быў цікавы для мяне конкурс. Не проста там ЦТ стаць, там гэта таксама трэба было там... слабакоў. Так, але вось прикольна, конкурс творчы, все, иду. Конкурс, ты Маша, я увесь гэты час думала про какой-нибудь типа кенгурёнок. Не. Конкурс, ты Маша, на базе уступ, так? Уступная вот эти... Уступ, да, частка была такая творчая. Вось. І мне гэта вельмі спадабалася. І камунікацыйны дызайн. Я не ведала нават, што гэта. Зараз я разумею, што нават зараз я гэтым займаюся. Але тады я не ведала, што такое камунікацыйны дызайн. Просто пачытала, мне спадабалася штосьці творчае, і вось конкурс быў тым, што там трэба было здаць малюнак нацюрморт з такіх аб'ёмных фігур, где ты строіш. А ты вучыўся ў художественнай? Гэта вельмі цікавае пытанне. Вось, да раскажу пра конкурс. Вось, гэта было трэба, то есть, то бок ты павінна была мець маляваць, і не проста маляваць, а канструяваць, штрыхаваць, ведаць усе гэтыя асаблівасці і так далее. Вось. І яшчэ адзін, гэта там табе даваўся ліст паперы з рознымі лініямі. Яны абстрактныя такія былі, і там набор тэм, такія простыя. Чалавек, архітэктура, абстракцыя, прырода і так далей. І вось ты нават на уступных экзаменах цянеш гэтую тэму і павінен з гэтых ліній сабраць малюнак. Таксама гэта не дзіцячы нейкі малюнак, ну гэта все сур'ёзна. Вось. І калі я сказала, што я хачу сюды паступаць, а мама мне кажа, так ты ж ніколі не малявала. А я насамрэч ніколі не малявала. У мяне была школа з агульна-эстэтычным уклонам. А што это значыць? Там можна было займацца музыкай, быў трек такі, ты абіраеш інструмент, і вось у цябе там і сальфеджыо, і музліт. Музычная школа пры тваёй адукацыйнай школы, вось. Ну, а можаш абраць трек малявання. Дык вось, я заўсёды любіла маляваць, ну там я малявала на уроках малявання, але трек мой быў музычны. То бок я не малявала паглыблена. І калі я вырашыла сюды паступаць,
мама сквозь задала лагічнае пытанне, як? Але ў мяне нейкая чуйка была, я лепей малявала, чым там іншыя маі аднакласнікі, вось. І ведаеш, мама сказала: добра, паспрабуй. І аддала мяне вучыцца больш так прафесійна да сваёй былой настаўніцы, бо мама моя малявала. Вось, я прыйшла, і нават у мяне рука умела штрыхаваць і гэтак далей, але я не ведаю. То бок дзесьці было на уроках малюнка, але гэта быў агульны урок, я не ведаю. Успомніце свае... Талент, мне падаецца. Гэта... У мяне рука не стаіць ад слова. Яна мне стаіць у адваротны бок. Вось так, я ў гэта мала веру, але я не ведаю, як гэта яшчэ можна патлумачыць. Таму настаўніца, калі я прыйшла, і вось такая задача непростая стаяла, то бок гэта апошні год навучання, і мне патрэбна гэтыя ўступныя экзамены здаць. А яна сказала: вось гэта гены. Ўсё. І я малявала 3 разы на тыдзень па 3 гадзіны, хадзіла, малявала, больш заставалася і так далее. Всё, рыхтавалася да гэтага уступу. Вось. А потым я паехала ў Мінск з мамай праверыць, дзе мы будзем вучыцца. І вось гэта былі дні адкрытых дзвярэй у розных навучальных установах. І я памятаю, што мы ехалі, гэта было не ў асноўным корпусе БГУ, і мы ехалі вельмі доўга. Зараз я разумею, што мы ехалі на метро, на метро Ты з Берасці. Усход. Так, гэта важна. Я з Берасці. Вось. І мы ехалі так. Я тады не разумела, але для мяне гэта было вельмі доўга, незразумела. Мы заходзім нейкія дамы высокія, хоць на ўсходзе, трапляем у такой будынак садочка. Вось як вот эти стандартныя будынкі дзіцячых садочках. І я такая: гэта кафедра дызайна? Я тут буду навучацца дызайну? Дызайн для мяне штосьці творчае. Так, мама ударила там з заўкафедры, і я выйшла і сказала: я тут вучыцца не буду. Табе просто не спадабаўся выгляд? Так. А што за універ быў? Гэта было пры БГУ, але факультэт гэты, вось кафедра знаходзілася вот там. Тады для мяне не зразумела было, дзе гэта, але вось я побачыла. І ўсё, я скончыла вось гэтую падрыхтоўку малявання. Ты займалася? Не год. Гэта было 3 месяцы. Так, і гэта было доўга 3 месяцы, так, і мама кажа: а што ты будзеш рабіць? Я такая: не ведаю, але ў мяне... Так, было разуменне, што там трэба некалькі вузаў выбраць, таму што гэта там... Диверсификация. Так, все яйца ў адзін кошык мы не кладзем. Таму што, уступы, гэта цэнтралізаванае тэсціраванне, там 3 прадметы, мне здаваць там 2 і творчы, то бок я магла здаць 3 прадметы, якія там мне не панадаюцца, але гэта ўсё неважна. У мяне быў другі універ на ўвазе, гэта універсітэт культуры і мастацтва. Вось, там шмат было розных, не шмат, але некалькі было розных да выбару спецыяльнасці, на якія я хацела паступаць. І вось мы заходзім в універсітэт культуры і мастацтва, і я говорю: я буду вучыцца тут, потому что мы заходзім там, на кантрасце, там вялікія колумны. Так, белы такі хол, гардеробшыцы усміхаюцца, нейкія танцоры ў касцюмах пабеглі перад табой. Просто я таксама вучылася, мы з табой нават культуролагі абедзве, так? Просто яна трошкі раней вучылася, я па адукацыі першы культуролаг, яна таксама культуролаг, і атрымліваецца, што калі сапраўды заходзіш в універсітэт культуры і мастацтваў, гэта такі, ведаеце, сон пры тэмпературы 39, таму што, у нейкім выпадку, просто таму што сапраўды танцоры в балетках там, в этих выбегаюць покуріць. Вот, потым, в этих ласінах сваіх, потым побач баяніст які-небудзь, там яшчэ хтосьці ідзе, рэпетуе, верш чытае, там. Так. І это сапраўды вельмі дзіўна. Так, і гэта вельмі вось цябе натхняе і так вось заварочвае. Але у мяне няма такого піетэту. Калі я увайшла, ты не была ў тым дзіцячым садку. Да, я пайшла пасля ліцэя БДУ. Вось. Гэта рознае. І калі жыла ў Менску. Я салігарчанка. Ой. Але 2 гады
гады просто вучылася ў ліцэй БДУ. Так, і жыла. Але, там, конечно, ліцэй БДУ, мне падаецца, редко какой універсітэт мог просто чымсьці здзівіць, таму, да. Вось так. В універсітэце культуры у мяне таксама было. Я спачатку хацела на тую спецыяльнасць, дзе быў творчы конкурс, але там таксама не заладзілася, бо мне не спадабалася настаўніца, якая вела курсы, на якія мяне мама запісала, і я падумала, калі гэта настаўніца будзе весці ў мяне 4 гады і навучаць мяне рэжысуры, калі мне ўжо не падабаецца, як яна мне гаворыць чытаць верш, чаму я павінна ісці туды. І вось творчасці мне хапіла вось гэты год, які я рыхтавалася да паступлення, і у выніку апынулася на спецыяльнасці сацыякультурны менеджмент і культуролагам-менеджерам. Так, я больше люблю в этом всем культуролог, да. Так. Вот, потому что менеджменту там уже... Ладно, я не буду гнюсіць. Культурологии, мне падаецца, в універсітэце культуры і мастацтва вучылі лепей, як по мне просто. Я з гэтай гісторыі, калі ўспамінаю, я думаю, па-першае, я была смелая, дзякуй маім бацькам, што, вось неяк падтрымлівалі. У мамы маёй нават можа быць іншая гісторыя гэтага ўсяго шляху, але я удзячна вельмі бацькам. Падтрымлівалі, так. І яны баяліся, што я не паступлю на бюджэт, і мы там... А потым Янка рабіла лепшыя праекты в універсітэце культуры. Ой, дзякуй. Потому что я вучылася на пару курсаў, на 2 курсы, да, пазней. У мяне была боже, як це називається? Світлана Борисовна Масійчук. Не ведаю, навряд чи, конечно, Світлана Борисовна слухає этот подкаст. Але раптом то привітання. Вот, потому что это была моя куратор. Вот. И я завсёды чула, некалькі прозвішчаў, не буду тут уже все, это Яна Голубева. И это было такое, что Яна Голубева классная, и, короче, я, про Яну Голубеву ведала, калі яна про мяне яшчэ не ведала. Насамрэч так, і мне падаецца, што універсітэт культуры і мастацтва сыграў не апошнюю ролю ў тым, што мультипатэнцыяльнасць вось гэтая развівалася, сферы гэтых, дзе ты штосьці можаш рабіць, станавілася шмат. Я нават, калі честно, вот тут прям могу как-то в плюс дадаць то, што нават та спецыяльнасць, которую мы с тобой заканчивали, чаму я кажу, што там для мяне культурологія больш, потому што сапраўды я ведаю, што ў шматлікіх універсітэтах ёсць вот эти вот праз дэфіс розныя спецыяльнасці, але тут культурологія гэта, это cultural studies, а еще это антропологія. То бок ты фактычна это там, да, філасофія, это культура розныя, это гістарычны кантэкст, гэта псіхалогія, культура, і розныя аспекты вельмі цікавыя, і плюс менеджмент. Нас вучылі з розных бакоў, і мне падаецца, там вучылі вот как раз, чтобы быць ішняцца на дуде іграць. Так. Мы здавалі сапраўды, такія цяжкія прадметы, напрыклад, памятаю вот эту вот акадэмічную гісторыю, і я прям вельмі удзячная, потому что я прынамсі могу чытаць, напрыклад, зараз там, калі я вучуся, там працягваю ўжо каторы год псіхатэрапіі, мне нашмат лягчэй, тому што не шмат лягчэй, тут няма з кім параўноўваць, а хутчэй мне лягчэй чытаць складаныя тэксты. Вот што я могу сказаць. Так. Шмат пытанняў ёсць да навучання, але пакінем. Былі класныя выкладчыкі. Ёсць плюсы. Я думаю, што калі ты сам хацеў штосьці рабіць, у цябе было для гэта шмат магчымасці, каб гэта рабіць. Пару словаў, кім ты яшчэ працавала? Увогуле па жыцці? Першая моя такая сур'ёзная праца гэта была адпрацоўка пасля універсітэта. Паралельна з магістратурай я працавала ў канцэртным аддзеле тэатра эстрады, дзе займалася рэкламай, піарам, СММ. Паралельна з гэтым я працавала шмат год у нефармальнай адукацыі, рабіла розныя праекты, распрацоўвала летнія праграмы для дзяцей і падлеткаў і працавала ў іх, а таксама займалася распрацоўкай рэалізацыі СММ-стратэгіі з нуля для адной міжнароднай габрэйскай арганізацыі з прадстаўніцтвам у 3 краінах. І пасля ўсяго гэтага я працавала ў некамерцыйнай арганізацыі, фондзе «Новая школа» і праграме «Настаўнік для Беларусі», дзе мы з табой і пазнаёміліся лепей і пачалі сябраваць. І пасля «Настаўніка для Беларусі» я перайшла ў стартап «Unschooler», які робіць адукацыйную платформу. І цяпер вось ужо больш за 2 гады я працую ў сацыяльна-культурным сектары і адной лакальнай кам'юніці-платформе. І так выходзіць, што паралельна з рознымі працоўнымі
працоўнымі праектамі. Я перыядычна займаюся арганізацыяй івентаў, канцэртаў. І вось ужо год мы з сябрамі робім свой такі асабісты творчы праект «Переплетено», дзе ствараем для людзей майстар-класы па пляценні гарлячак. Дзякуй, Ян. Я калі першы раз чула гісторыю пра тое, як ты перадумала паступаць ва універсітэт просто тому, что тебе... Для меня это просто, потому что, мы с тобой уже про это размаўлялі, потому что, я человек, который не заўважае... Я могу заўважыць змену на твары эмоцыі чалавека, але я не могу заўважыць якога... Я карацей недавно мне хто спытаў, какого колеру у тебе занавескі дома, я такая, ой. Я настолькі не заўважаю вось гэтай эстэтычныя штукі. Я не кажу, что это хорошо или дрэнна, просто, мы ўсе розныя. І про тое, што і мы розныя у тым, колькі і як мы будуем сваю ідэнтычнасць прафесіянальную, колькі у нас можа быць цікавасцей, колькі у нас можа быць розных талентаў, схільнасцей, і сапраўды няма нейкай парадыгмы таго, што адна прафесія, адзін чалавек. Дарэчы, пра прафесіі мы таксама пераходзім, уже давно перайшлі ў часы, калі чалавек цяпер за жыццё змяняе апошніх даследаваннях мінімум 3 прафесіі за жыццё, мінімум. Калі раней это была адна прафесія, то бок мінімум 3, і там вплоть до 13, у залежнасці ад рэгіёна. Усё таму, што зараз сусвет стаў больш дынамічны, усё развіваецца хутка, мы зараз можем і пра штучную інтэлігенцыю тут казаць, але я лічу, што не столькі важны тут прычыны, колькі проста назіраць за феноменамі і разумець, што з намі ўсё нармальна, што это не мы нейкія не такія, што проста, не мы не такія, а мы такія і такія розныя. І вось на гэтым хочацца неяк так резюміраваць. Я чую про тое, што ты зараз знаходзішся не ў канцы гэтага крызіснага шляху, што ты уже так все про это жыццё зразумела і можаш там пісаць кніжкі пачаць. Можа, мы запішам падкаст, калі ты пачнеш про это пісаць кніжку. І я тут не жартую, потому што сапраўды я лічу, што калі багата перажыванняў, то яны потым выліваюцца в какой-то досвед, который можна трансляваць. І разам з тым, вось з такой партнёрскай пазіцыі, што б хацела, можа быць, сказаць людзям, которые перажываюць, ці блізкія, которых перажываюць некія падобныя канфлікты таго, што чалавек больш, чым адна прафесія, у чалавека багата зацікаўленасці, чалавек адчувае, што ён не у кожнай са сваіх роляў, і што роляў так многа, што вельмі складана адказаць на пытанне, а хто ты? Так, калі б я ведала, што пажадаць іншым, я б пажадала гэта самой сябе. Але вось гэта таксама была нейкая тэрапеўтычная ў нейкім сэнсе беседа, і хочацца нагадаць усім, што і сабе таксама, што гэта, па-першае, нармальна, то бы што не гаварыў, як бы гэты свет яшчэ не быў прыстасаваны да такіх людзей. Вось, і трэба неяк імкнуцца паважаць свае вось такія прыродныя наклоннасці, шукаць у гэтым плюсы, пазітыў, ведаць свае, што ў гэтым вельмі вялікая, і гэта мне адкрыла вось даследаванне гэтай тэмы. Вось, у гэтым вялікая суперсіла у такіх людзях, таму што яны адрозніваюцца ад іншых, яны могуць там неяк больш цікава ці крэатыўна генерировать ідэі на стыкі сваіх сфер, так сінтэзіраваць нейкія думкі, ідэі і выліваць гэта ў цікавыя, вельмі патрэбныя часам праекты. Гэта уменне хутка вучыцца, што зараз вельмі важны такі скіл. Яшчэ таксама адна з сіл гэта уменне адаптавацца, што таксама вельмі важна ў нашым сусвеце, то бок з намі ўсё нармальна. Вось, і мы маем вялікую суперсілу ў гэтым, і важна гэта паважаць у сабе, і важна ў гэта разумець, мабыць, і неяк ужываць у сваім жыцці, ведаць, як ты гэта можаш пераўтварыць у тое, што будзе табе падабацца. І зарабляць на этом грошы. Ой, гэта бы хацелася мне так. Яна, мне падаецца, самы час для жарта, які ты падрыхтавала. Мы можам зараз прям... Так, Яна, а якое пытанне павінна задаць? Так, хто ты? Зараз мы яшчэ раз, мы нават это вырезаць не будзем. Чтоб максімальна пафасна, вы прыгатаваліся, да? Все прыгатаваліся? Яна, хто ты? Я вырашыла, што я арт-дырэктар свайго жыцця. І спачатку я думала, што гэта жарт, але зараз я думаю напрыканцы беседы, што не такі гэта ўжо і жарт. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй табе.